Ларыса Таркіна ў прафесіі 40 гадоў. 25 з іх педагог працуе ў 31-й школе. Жанчына сям'і настаўнікаў, назіраючы ў юныя гады, як бацькі, брат і сястра шчыра ставяцца да абранай справы, марыла паўтарыць іх шлях, стаць філолагам, авалодаць прафесіяй настаўніка. Пра што, дарэчы, ані разу не пашкадавала. Если бы годы вернуть назад, да, открутить не один десяток лет, я бы все равно стала учителем русского языка. Мне близка эта профессия. Я живу с ней и в этой профессии, и с этой профессией с самого рождения. Педагог з натхненнем кажа пра сваіх вучняў і ўвогуле развеивае стэрэатыпы пра тое, што моладзь сёння менш цягнецца да ведаў. Ларыса Александровна прызнаецца, сённяшнія вучні крэатыўныя, цікавыя і індывідуальныя. А метад працы настаўніка і шмат гадоў таму і сёння нязменны – закахаць у свой прадмет. Не могу пройти мимо, если ребенок что-то неправильно делает, и просто закрыть на это глаза, поэтому стараюсь его убедить, показать. В глазах учителя должна быть любовь. Согласитесь. Если ребенок видит, что ты его ценишь его труд, понимаешь, он всегда будет открытым. Гаджеты і вясна за вокнамі не адцягваюць увагу вучняў Ларысы Таркінай. І все тому, что тема урока и яе подача захапляе больш. Наш учитель достаточно интересен, в принципе, как сам человек. То, что он может рассказать каждый раз что-то новое, может дополнить материал, который, в принципе, будет на уроке, и это меня в нем завораживает. Мовазнаўца Тамара Пракапюк навучае вучняў 14-й школы больш за 30 гадоў. Настаўнік пераканана, на прадстаўніка дадзенай прафесіі складзена вялікая адказнасць. Воспитывать в детках нравственность. И это задача именно наша, учителей русского языка, литературы, белорусского языка, литературы. Современный филолог, так же, как и любой учитель, это в первую очередь профессионал своего дела. Он должен досконально знать свой предмет, любить свой предмет. Тамара Пракапюк лічыць, што задача кожнага настаўніка-мовазнаўцы – пабудаваць дыялог з вучнем. Галоўная мэта – навучыць дзяцей думаць і аналізаваць. А ўсё гэта немагчыма без даверных адносін вучня і педагога. У абедзвюх нашых гераінь за плячыма выхаванне не аднаго пераможцы прадметнай алімпіяды, а таксама асабістыя перамогі ў шматлікіх конкурсах. Іх прыклад натхняе вучняў, а таму не дзіўна, што і на уроках у настаўнікаў асаблівая аўра. Софія Бережная, Тыгран Акапян, Александр Сівіцкі, телерадыёкампанія «Брест».